І еднасць Духа Святога няхай будуць з усімі вамі. І з духам тваім. Панядзелак у актаве Пасхі збіраемся ў гэтай святыні, каб дзякаваць Пану Богу за атрыманыя ласкі, за пражыты дзень, прасіць таксама Яго благаслаўлення, асабліва ў гэтым цяжкім часе перажывання эпідэміі каранавірусу. Усе нашы інтэнцыі, просьбы і падзякі складаем падчас гэтай святой імшы, якую ахвяруем у інтэнцыі Богу вядомай. Каб мы маглі годна ўдзельнічаць у Эўхарыстыі, перапросім Бога за нашыя правіны і слабасці. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой, людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе, дзякуем Табе дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару нябесны, Божа, Ойча ўсемагутны, Пане, Сыне адзінародны, Езу Хрысце, Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне нашае, які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі, бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым у хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Божа, Ты няспынна памнажаеш праз хрост дзяцей Твайго Касцёла. Дапамажы Тваім верным добрасумленна выконваць хрысціянскія абавязкі, якія ўсклаў на іх прыняты з вераю сакрамэнт. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Дзеяў Апосталаў. У дзень Пяцідзесятніцы устаў Пётр разам з 11 і прамовіў моцным голасам да іх: «Мужы Ізраэля, выслухайце гэтыя словы: Езус Назарэту быў мужам, якога Бог паказаў вам у сіле, цудах і знаках, што Бог учыніў праз яго сярод вас, як і самі ведаеце. Вызначаная воля і прадбачанне Божае выдала яго, а вы, укрыжаваўшы рукамі бязбожных, забілі яго. Але Бог уваскрасіў яго, вызваліўшы ад мукаў смерці, бо немагчыма было, каб яна трымала яго. Давід жа гаворыць пра яго: „Я заўсёды меў Пана перад сабою, бо ён праваруч мяне, каб я не пахіснуўся. Таму сцешылася сэрца маё, і ўзрадаваўся язык мой, і цела маё будзе спачываць у надзеі. Бо не пакінеш душы маёй у адхлані, не дасі святому твайму бачыць тленне. Ты даў мне пазнаць дарогі жыцця, ты напоўніш мяне радасцю перад абліччам тваім». Мужы і браты, дазвольце мне сказаць вам адкрыта пра патрыярха Давіда, які памёр і пахаваны, і магіла ягоная знаходзіцца сярод нас па сённяшні дзень. Будучы ж прарокам і ведаючы, што Бог прысягнуў яму пасадзіць на ягоным троне патомка ягонага, ён прадбачыў і казаў пра ўваскрасенне Хрыста, што не засталася душа яго ў адхлані, і цела ягонае не ўбачыла тлення. Гэтага Езуса уваскрасіў Бог, чаму ўсе мы сведкі. Вось, узнесены правіцаю Бога і атрымаўшы ад Айца абяцанне Духа Святога, Ён выявіў тое, што вы бачыце і чуеце. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Сказаў я Пану: «Ты мой Пан». Пан — частка спадчыны маёй і келіха майго. Ён лёс мой трымае. Захавай мяне, Пане, бо на Цябе спадзяюся. Благаслаўляю Пана, які даў мне параду, бо нават начамі вучыць мяне маё нутро. Пана заўсёды маю перад сабою, бо Ён праваруч мяне, я не пахіснуся. Захавай мяне, Пане, бо на Цябе спадзяюся. Таму радуецца маё сэрца і весяліцца душа, і цела маё будзе спачываць бяспечна, бо не пакінеш душы маёй у адхлані і не дасі святому твайму убачыць тленне. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Ты дарогу жыцця мне пакажаш, паўната радасці перад Табою, вечнае шчасце праваруч Цябе. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. У радаснае свята пасхальнае. састрэла, хоць памёр, усё ж ён валадарыць смела. Адкажы, Марыя, што бачыла ў дарозе, уваскрос жывы ён, годзе быць трывозе. Гэтаму анёлы сведкамі там сталі, толькі палатно ды вопраткі ляжалі. Уваскрос ужо Хрыстос, Бог мой і надзея, месцам жа спаткання будзе Галілея. Сапраўды ўваскрос ён, гэта цуд праўдзівы, смерці пераможца, будзь жа літасцівы. Алелуя, алелуя, алелуя. Алелуя, алелуя, алелуя. Вось дзень, які Пан учыніў, будзем радавацца ў ім і весяліцца. Алелуя, алелуя, алелуя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Мацвея. Хвала Табе, Пане. У той час жанчыны, хутка адышоўшы ад магілы са страхам і вялікай радасцю, пабеглі паведаміць вучням Яго. І вось Езус, выйшаўшы ім насустрач, сказаў: «Вітайце». Яны ж, падышоўшы, абнялі ногі Ягоныя і пакланіліся Яму. Тады кажа ім Езус: «Не бойцеся. Ідзіце паведаміце братам маім, каб ішлі ў Галілею, там мяне ўбачаць». Калі яны былі ў дарозе, некаторыя з варты прыйшлі ў горад і паведамілі першасвятарам пра тое, што сталася. Тыя сабраліся са старэйшынамі, параіліся і далі жаўнерам у дары шмат сярэбранікаў, кажучы: «Скажыце, што вучні ягоныя прыйшлі ўначы і выкралі яго, калі мы спалі. Калі ж гэта дойдзе да вушэй намесніка, мы пераканаем яго і ўратуем вас ад непрыемнасці». Яны ж узялі сярэбранікі і зрабілі так, як іх навучылі. І разнеслася чутка пра гэта сярод юдэяў аж да сённяшняга дня. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Няхай словы Святога Евангелля знімуць грахі нашы. Актава Пасхі, якую мы разам перажываем, гэтыя асаблівыя дні, калі Касцёл запрашае нас перажываць як адзін дзень, дзень радасці, дзень сапраўды такі вельмі ўзрослы, калі мы кожны дзень памятаем аб тым, што Хрыстос уваскрос. Не толькі вітаем адзін аднаго: «Хрыстос уваскрос, сапраўды уваскрос», але імкнёмся сапраўды так выразіць нашу радасць нават знешне. Так сталася, што ў гэтым годзе гэтая радасць так і знешне у нас можа не зусім так праяўляецца. Але тым не менш, яна павінна напаўняць наша сэрца. Бо нам сапраўды трэба радавацца і весяліцца, бо Пан уваскрос. І Яго праўда, праўда Яго Уваскрасення перамагае. Перамагае тую злосць, абыякавасць, якой напоўнены чалавек, перамагае, каб любоў Хрыстовая валадарыла у сэрцы кожнага ягонага вучня. Да Бога, які ўваскрасіў з мёртвых свайго Сына і кліча нас да новага жыцця, узнясём супольную малітву і просьбы. Молімся за святы Касцёл, каб няспынна аднаўляў сваю веру ў праўду змёртвыхпаўстання. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за хрысціянаў, каб паляпшэнне дабрабыту не зрабіла іх абыякавымі да голасу Хрыстовага Евангелля. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто павінен сёння працаваць, каб таксама і яны спазналі радасць і спакой уваскрослага Хрыста. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх ахрышчаных і за тых, хто рыхтуецца да прыняцця хросту ў гэтыя дні, каб іх духоўная перамена прынесла добры плён у іх жыцці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся, каб усе хрысціяне зразумелі вартасць частага прыняцця святой камуніі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся, каб патрэбных для нас ласках, перш за ўсё просім уваскрослага Пана, каб з нашай зямлі як найхутчэй адышла зараза пандэміі каранавіруса. Даручаем Божай ласцы усіх, хто лечыць і апякуецца хворымі. Даручаем усіх, хто церпіць праз гэтую хваробу. Просім аб ласцы выздараўлення для хворых, а для тых, каго праз хваробу каранавіруса Бог паклікаў да вечнасці, молімся аб дараванні зямных правінаў, як прабыванні ў Божым валадарстве для іх. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. У інтэнцыях, у якіх ахвяраваная гэтая святая імша, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За ўсіх, хто далучаецца да нашай малітвы праз пасрэдніцтва сродкаў камунікацыі, праз інтэрнэт, няхай наша супольная малітва будзе мілай Богу. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб удзел у таямніцы смерці і змёртвыхпаўстання Пана Езуса напоўніў наша жыццё спакоем і Божай радасцю. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, Ты ў сваёй любові паслаў свайго Сына, каб праз сваю смерць Ён паяднаў чалавека з Табою. Удзялі нам ласку трывалага шчасця і вечнай радасці ў небе разам з Тваімі святымі, праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі хлеб, плод зямлі і працы рук людскіх. Ахвяруем яго Табе, каб ён стаў для нас хлебам жыцця. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі віно, плод вінаграднай лазы і працы рук людскіх. Ахвяруем яго Табе, каб яно стала для нас напоем духоўным. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, А таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Усемагутны Божа, прымі ласкава дары Твайго народа і ўчыні, каб адроджаныя праз веру і хрост, мы дасягнулі вечнага шчасця. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты дзень больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу. Калі Хрыстус быў ахвяраваны, як нашая Пасха, бо Ён сапраўднае ягнё, Ён узяў грахі свету і сваёю смерцю перамог нашую смерць, вярнуўшы нам жыццё праз сваё з мёртвых паўстанне. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ўваскрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы: Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснаю моцаю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму, у еднасці з усім Касцёлам, у найсвяцейшы дзень змёртвыхпаўстання Пана нашага Езуса Хрыста, праз Яго пакорна молім Цябе, Пане: асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны Целам і Крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам, па вячэры узяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обвешчаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ўнебаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго Касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўленым. Дазволь, каб мы, узмоцненыя Целам і Крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным Целам і адным Духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай, Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі, слаўнымі мучанікамі і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяёмся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкаў умацаваць у веры і надзеі, у веры і любові Касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табой адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых, братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяёмся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Называемся дзецьмі Божымі і імі з'яўляемся, таму асмельваемся казаць: Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, Каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на вякі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Хрыстос, устаўшы з мёртвых, больш не памірае. Смерць ужо не мае над Ім улады. Алілуя. Памолімся. Просім Цябе, Божа, няхай пасхальныя сакраменты напоўняць нашыя душы ласкай, каб мы сталі годнымі Тваіх дароў, бо Ты прывёў нас на шлях вечнага збаўлення. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Прыміце з верай Божае благаслаўленне, пасля якога адбудзецца малітва навенны перад святам Божай міласэрнасці. Пан з вамі. І з духам Тваім. Няхай вас благаславіць Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Алелюя, алелюя. Дзякуем Пану Богу. Алелюя, алелюя. На пачатак навенны заспяваем суплікацыю «Святы Божа». Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Чацвёрты дзень навенны. Молімся за язычнікаў і няверуючых, якія яшчэ не ведаюць пра Божую міласэрнасць. Езу найміласэрнейшы, Ты святло свету, прымі да дому найміласцівейшага сэрца свайго душы язычнікаў, якія Цябе яшчэ не ведаюць. Няхай промні ласкі Тваёй асвятляць іх, каб і яны разам з намі праслаўлялі незвычайную Тваю міласэрнасць. І не адпускай іх з дому найлітасцівейшага сэрца свайго. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табой, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Веру ў Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, узышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Айца Усемагутнага, і адтуль прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, Святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Амэн. Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, каб перапрасіць за грахі нашыя і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны для нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны для нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны для нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны для нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны для нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны для нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны для нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны для нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны для нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны для нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны для нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны для нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны для нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны для нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны для нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны для нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны для нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны для нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны для нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны для нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны для нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны для нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны для нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны для нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны для нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны для нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны для нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны для нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны для нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны для нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны для нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны для нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны для нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны для нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны для нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны для нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны для нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны для нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны для нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны для нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны для нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны для нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны для нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны для нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны для нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны для нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны для нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны для нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны для нас і да ўсяго свету. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны. Змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны. Змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны. Змілуйся над намі і над усім светам. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Давяраю Табе. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Давяраю Табе. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Давяраю Табе. Езу, Давяраю Табе. Езу. Давяраю Табе. На заканчэнне заспяваем. Песню да Маці Божай, малітву да Маці Божай «Радуйся, неба Уладарка». Радуйся, неба Уладарка, бо той, каму ты ёсць маці, з мёртвых паўстаў згодна з словам, а ты малі за нас Бога. Алілуя, Алілуя. Цешся і радуйся,